Добрая раніца, мои шановные. Так, я спадзяюся, только что мне чуваць. Усіх рады бачыць, панядзелак, працоўны для кагосьці, для мяне не. Сёння мы адпачываем, нас другі дзень свята, Вялікдня. Вось, і таму. Так, агульны чатик, усё, шары бот на месцы. Чатик працуе, трансляцыі працуюць, усё выдатна. Сёння будзем, як звычайным, гуляцца ў фармных сімулятарах. Вось, і адзінае, што пчальнікі гэта, мне падаецца, яны не прыносяць даходу, нейкага прыбытку, яны проста стаяць для прыгажосці тут. А можа, яшчэ падвышаюць неяк нам ураджайнасць гэтых палёў. Тым не менш, мы вытрацілі даволі шмат грашэй на мінулай серыі, вось на тую пабудову. Палерыя бяры. Дзе яна? О, зараз дабяжым, слухайце, бляха, бакі гэтыя падраслі. Жудасна. Так, вось сюды. Што мяне вельмі здзівіла ў мінулы раз. На мінулым стримах гэта тое, што ёмістасць вось гэтых пабудоў 10 000 літраў. 10 тонн усяго. Гною можна сюды засунуць. Вось, ці выліць, ці засунуць, няважна. Па 10 000 гэта... літаральна толькі палова таго, што вырабляе моя ферма з 70 галоў. Тут нават не 70, 68, наколькі я памятаю. 68 кароў, уявіць сабе. Гэта толькі палова. І яна забяспечвае, цалкам, так бы мовіць, палівам сыравіны, каб займацца вырабніцтвам гэтага прыроднага метану. Так. Зараз мы ўсё гэта будзем ператаскваць. Чаму трэба гэта зрабіць? Таму што ў мяне зараз знаходзіцца вось тут 27 тонн. Заліваем. У цыстэрну ўлазіць, наколькі я памятаю, 22. Вось, нам проста гэтыя лішкі трэба вывесці да перапрацоўшчыка, які знаходзіцца даволі недалёка. 21 тонна у нас улазіць сюды. Вось, то бок, карацей, мы едзем да яго, усё лішняе мы зліваем, а потым проста назіраем за тым, як будзе працаваць гэты наш метанавы завод. Вось, нам трэба яшчэ у гэтай серыі набыць сабе пагрузчык і гной цвёрда перавезці. Вось, гэта важна. Каб пазбавіцца гэтага цвёрдага гною, бо у нас ужо 53 тонны там. 53 тонны, як я казаў, 10 сюды, 40 кудысьці яшчэ адвязем. Вось, у нас на двары ліпень. З кантрактамі мы ўжо не працуем, кантракты мяне не цікавяць. Вось, мяне цікавяць яшчэ вось гэтыя два полі. Яны такія сярэдняга памеру, вельмі прыдатныя для гаспадаркі будуць мне, таму што я б хацеў выйсці усялякія ў камбікорм, у хлеб і ўсё такое. Вось, і для гэтага мне спатрэбяцца гэтыя палі, якія побач са мною. ВРВ, вітаначкі табе, шаноўны. Дзякуй табе за серыю стрымоў. Дарэчы, цікава, што ты падсвяціў гэтае ў мінулы раз, калі мы там гуляліся ў Far Cry. Тое, што выявілася ў мяне ў агульным чаце, не падцягваюцца гэтае паведамленне. Прынамсі, пра гэтыя вось стрыкі. Як твоя справа, дарэчы, як выходныя ідуць? У вас жа ж таксама сёння выходны, правда? Ты сёння адпачываеш? Так, добра, мы зараз гной гэты вываткі вылілі. Там 2000, падаецца, будзе, нават менш. 1800. У людзей так, але я пры працы. Я сёння таксама яшчэ там на сувязі. На звязку, так бы мовіць, таму што, ёсць адна справа, якую трэба будзе пераслаць, так бы мовіць. Можа там спатрэбіцца яшчэ стэлефанавацца з замоўцаю, з заказчыкам. Але пакуль што, як ты кажаш, чылова. Агулам. Так, ніякіх планаў у мяне на сёння няма, апроч. Вось. Каб толькі паглядзець, што ў нас будзе з гэтага метанавага заводу. А ў астатнім усё добра.
Нарэшце за выходныя наблізіўся да завяршэння адной тэчкі. У ведзьмары уже заебаўся так, шчыра кажучы. З гэтым перакладам ён бясконца проста. Там такая колькасць дыялогаў, што ой, мама. Так, чакай, а што ў нас піша пра малако? Малако мы адвозілі, падаецца, на мінулым стрыме. Так, малако мы адвозілі, ўсё добра. То бок, што, ўсё? Гэта ў нас мы сабралі ураджай, прадалі, гной вывезлі, 45 тысяч нам ні на што не хопіць, таму мы не будзем займацца зараз вывозам гэтага смецця. Так, малако нам пакуль што не трэба гэтым потым. А паглядзець, колькі ў нас там, як справы ідуць вось у гэты вось малочны заводзік наш. Таму што гэта ўсё наладжана, ўсё працуе. Вось гэты малочны заводзік, што робіць. Вось гэты так. 17 тысяч, а было 19, я памятаю. То бок вытворчасць масла і сыру дастаткова, каб забяспечыць нам нашу гэтую фірму. То бок нават нічога іншага не трэба. Ніякага ні шакаладу, ні мармеладу, нічога. Хадзем спаць. Наступны наш крок – гэта вытворчасць камбікорму. Таму што, стапе, пасля гэтага трэба ж засеяць. Ось халера. Так, чакай. Калі мы там сеяць будзем? Дзе гэты графік? Вось каляндар. Мне ж трэба зноўку будзе пшаніца, мабыць, нейкая. Ага. Так, ну ў наступным месяцы, у любым выпадку, у жніўні садзіць трэба пшаніцу. Ой, не, гэта... гэта не тое. У верасні трэба будзе садзіць. Ага. Так, зразумела. Ну, астатняе мяне не цікавіць. Слухайце, можа быць, дарэчы, паглядзець у кантракты. Падзем, мы возьмем з табе плуг, пасадзім на гэтае поле, каб ён працаваў, а мы там зоймемся, мабыць, кантрактам нейкім. Дзе плуг? Вось ён. Кажа, мне патрэбны трактар з пагрузчыкам. Было б цудоўна, каб набыць сабе магутны трактар і ўсё зрабіць неабходнае з гэтым цвёрдым гноем. Так, давай тады контракты. Што ў нас тут? Ух, ураджай. А што гэта такое? Шпінат? Ён прапануе што? Ён прапануе 2 тэхнікі ажно. А навошта? 2 трактары, 2 камбайны. Навошта? Можна за 600 палову узяць, халера, не можна, я ўпэўнены. Так, але гэта, слухайце, 19 касікаў. Ачмурыць. А ну сюды. Давай, будем збіраць. Так, дамінуй уладарства і ураджай. Так, стоп. Так, шпінат, наколькі я памятаю, неблага збіраецца. Толькі што гэтыя камбайны такія маленечкія. Зараз мы ўсё павырашаем тут. Гэта мы ўжо на гэтым, на шпінатным полі, ён проста зарослы. Так, давай сюды. Палеры, бляха, такія прычэпы прышпільныя. Так, вось пытаннічка, ці шмат будзе з гэтага поля шпінату? Мабыць, калі я пастаўлю сабе гэтых 2. Так, ён у які бок паехаў. Цікава, неяк з серадзіны пачаў. Давай-ка мы вось так зробім.
Да стой ты, божах, на раскладися. Пайшоў збор, пайшоў. Ну, поле холера величезное. Так, ну, колькі мы збіраем? Тут секунд 10, напэўна, 2%. То бок... То бок будзе шмат. Будзе шмат ураджаю. 3 уже адсоткі. Лёха, вітанкі, на працу піську паклаў? Не. Не, ты нават не уяўляеш, я ў свой выходны яшчэ падпрацоўваю. Так што не ўсё так кепска, як табе падаецца. І тут бачыш, што ў полі паспяваем падпрацаваць. Так. Ну, слухайце, калі паставіць 2 батоў, то, мабыць, прыйдзецца проста за імі падбіраць. Галоўнае, каб яны адзін аднаму не перашкаджалі. Так, што запілім? А ніякага паведамлення няма? Так, давай, збірай. Ураджай у аўтаматычным рэжыме, а я пакуль поляжу у калгасе. Вядома, што не. Вядома, што не ў калгасе. Так, ну а пакуль ён дазбірае тут, пойдем зашэпім гэтыя 2 прычэпы. Падаецца, нам спатрэбіцца яшчэ і наш прычэп. Ось тут станем, каб не перашкаджаць. І на гэтым таксама за ім. Цікава, вось гэтыя прычэп, колькі яны ёмістасцю? Пакуль не бачна, толькі там піша нулі адныя, так. Ну, мне падаецца, яна недзе там на 50 тонн, не? Вялікая крона з гэтым вось лентаю і бортам, які ссоўваецца назад. Дай паглядзець. Ты казаў, што панядзелак і аўторак не будзе стрыму на мінулым тыдні. Не, чакай, не на мінулым. Не, я не казаў такога, калі гэта я казаў. Чакай, я зараз знайду гэты прычэп, пагляджу, колькі ёмістасцю яго. О, так, гэта все не той. Не, давай сюды. Во, кормозбиральник, не той. Корнеплоды, городніна, асаблівая культура, виноград та олівы, тварини, та бок жывёлы. Розныя объекты. Курва, дзе прычэпы? Каб вас ліха пабрала, ну. Так, гэта пагрузчыкі. Дарэчы, пагрузчык такі... Шпільна было. Так. Во, прычэпы. Убачыў, нарэшце. Вось ён стаіць. Колькі ёмістасць? 52 кубы. 12 тонн. 52 кубы, 12 тонн. Слухайте, не так уже шмат. Я думал, будзе больш, так. Давай мы на гэтым возьмем наш прычэп таксама. Я ўсё перажываю праз тое, што калі мы збяром амаль увесь ураджай, контракт будзе выкананы, адпаведна, нам не дадуць дазбіраць увесь ураджай, і мы не заробім столькі грашэй, колькі маглі б зарабіць. Вось яна якая старасць. Яна усялякая, мне падаецца.
Не толькі такая. Ну як там гэтыя, слухайце, камбайны? Вось аднаго бачу, а другі там, мабыць, за гэтую зону адмалёўкі. Гэта працуе. Ну, як звычайна, слухайце, гэтыя баты яны заўсёды. Гэтыя куты падразаюць, як прыдурачныя. І гэта таксама гэтым займаецца, не? На 17% гэтага, а ў таго 12% ўсяго. Бляха, величезное поле, як не крутим. Ой, як закидывая, не холера себе. Так. Ён же ж потым на нейкі бок, ці то налево, ці то направо, ён скідае гэта. Падумаючы прычэп. Так, а пры гэта нічога не памятаеш, ніхто не асудзіць, так? Не хацеў бы я сабе такую старасць. Але што ты кажаш, праўду кажаш. І такое здараецца з людзьмі. Ты лепш распавядзі, як твае выходныя прайшлі. Я там бачыў учора актыўнічаў у чатиках. Да Міхася завітаў. Там гэты Міхась, бляха, ўсё з 4 гадзін спрабуе выйсці. Так, добра, хай сабе тут працуюць. Як тут у цябе, хлопча? Няблага. Потым ён пойдзе па перыметры. Усё даробіць, яшчэ трэба будзе ўсё зграбсці, дарэчы. Прабаранаваць пасля арання. Адзіныя плюсы. Яшчэ пенсію плоцяць. Якую-ніякую. Ну што, ты будзеш далей тут вошкацца яшчэ? Ты, можа, паедзеш ужо за гэтым. Ой, бляха, шаіха дурная, якая, капец. Ну, гэта зараз будзе таксама, гэты кут падразаць. Пачынаецца. Бачыце, гэты, нягледзячы на тое, што тут ужо падрэзана ўсё роўна гэтую праграму выконвае. Проста не апускаючы жатку. Да. О, як усё кепска у вас, хлопцы. Як у вас усё кепска. Giants Software, вы просто кончаныя. Вось што я вам скажу. Няўжо так цяжка разбіць гэтыя на кластары поля, ды падсвяціць, сабраны ўраджай ці не сабраны, і наколькі сабраны. Варта тут апускаць жатку ці не? Нейкая лухта, натуральна. Фэй, вы танкі. Дарэчы, учора з Машнінскім размаўлялі там наконт ягоных баброў, і што ты пойдзеш зараз па гэтым? Па пустым? Ябать, ты кончаны. Ідзі нахуй. Капцы просто, натуральна. Так. Зараз наздагонім гэтага бата. Ну што ж, прыйдзецца аднаго бата трымаць, каб ён там сабе вошкаўся ды збіраў, як ён умее. Вось, але асноўную частку зрабіць самому, ручную. Бо калі яны ўдваіх збіраюць адное поле, ну, гэтага нічога не будзе. Яны не дамовяцца паміж сабою.
Так, ён паедзе на левы бок, гэты бот перад намі, а мы будзем круціцца вось з гэтага, з правага боку, проста шэрагамі збіраць уверх-уніз. Гэта каб не перасякацца пастаянна з ім. Гэта ты, я так моўчкі сядзеў. Лёха напісаў наконт гэтага. Не, учора мы там з тобой нармалёва паразмаўлялі, так. Нядоўга, але паразмаўлялі. Так, о, бляха, аднавілася. Чатик аднавіўся, я ўсё гэтага не бачу. Так, прыязджаеш з дзецішча і тут зноў аграрыі. Выходная прошивка телефона Realme 8i, ремонт магнітолу у Форде, бабовосики. Ты там, бляха, даў чаду. Дед, ну, не злувайся, Giant Software гэта маленькая інді-студыя, ну сапраўды так, я ж ведаю, я ўсё разумею. Гэтыя колькі напіліць ужо гэтых фермаў усялякую. Гэта інді-студыя, нагадайце мне, калі ласачка, гадоў з 20. І ўсё ніяк не дапіліць. Так. З недосведчанымі спецыялістамі, ага. Менавіта. Асабліва досведу ім і бракуе. Дрымер, вітанкі, рады цябе бачыць. Вось гэта дыскрымінацыя. Дарэчы, іншым я так не сказаў, то бок іншых я не рады бачыць. А дрымера рады бачыць. Вось так, жывіце з гэтым. Збірай. Это ўсё нашае багацце. Так, ну слухайце, нешта не так хутка яно расце. Гэтыя, бляха, шпінаты у нашым кузове. Я лічу, што яно значна хутчэй будзе збірацца. То ж нешта 34 так доўга. 35. Неяк на пачатку ён збірае значна хутчэй нібы. Ці гэта проста ураджайнасць шпінату была іншая там унізе. Ой, халера, бляха, у меня нешта з чатиком не тое. Чакайце, зараз мы тут развернемся. Я зверну, ўсё ж таки буду глядзець у трансляцыі чат. Так. Во, вось так, мабыць, кагосьці і прапушчу, але гэта ўжо будзе такое дробязні. Ой, так, Фэй, серыю праглядаў цябе ўжо, выдатна, дзякуй велічэзны. Але мне падаецца, ты ВРВ ніколі не дагоніш. У ВРВ колькі было мінулы раз, ты паказваў 120, правда? Трансляции запар. Цікаво, чаму за 7? А колькі должно было быць? Кожныя 5? Гэта яно табе рэкамендацыю кінула, што пакажа, што 7? Не, там як зойдзе. Я памятаю, што некаторыя такія выпадкі і па 3 яно дае. Зараз 121, во. Я ж кажу, што мінула был 120. Капнула 450. А яно ў любым выпадку капне. Ты альбо
ці хваліся, ці не хваліся, але яна ў любым выпадку яно капне. Як нумары вінды, толькі без тройкі. А 98 яшчэ не будзе, і 95. Дивлюся, як збираєш траву і пустив сльозу, сразу подумав, колькі гэта ж каштує в моїй країні, де я мешкаю. Живу 1000 євро за кілограм. 1000 євро за шпінат, за кілограм шпінату, то ну. – 95-ка акурат буде. А, ну так, слухай. Кроп, петрушка, 1000 за кілограм. Ого. Жудость яка. Чому так шмат? Шпінат не купляєш. Ні, шпінат, ну, по Польщі глядячи, ну, зовсім недорого. Тут пакуночок, колькі, паўкіло ми, звичайно, купляємо. Ну, колькі, 3 злотовки. Гэта менш за $1. Сім, 8, 10, 11. 95-98 XP було. Ух, я пам'ятаю, XP жила довго, а чмирець просто. Мне падаецца, у мяне XP-шка стаяла ажно до году 17-16 недзе. А яшчэ была 2000-я, Millennium. – 95-98, потім Millennium, потім XP, потім була 7-я, потім Vista, подається, була нечто такое. Потім 10-ка вже з'явилася і 11-ка. Апошняя. Ну гэта свежий зеленый. ХХВ. Vista ты якийсь сюр був, ну, ввогуле яна і сырая тады вышла, памятаю, што усе сидели на 7-цы, потому что яна была лепша уже за XP по стабильности працы. Ось, і калі выйшла Vista, ну такія, ну, прышпільна, давай паглядзім. І колькі людзі хапнулі лайна, гэта просто жудасць з гэтай Vistаю. То тое адвалілася, то гэтае не працавала, карацей, жуть. Настала Vista, нешта чатик тупит. А, ты паведамленні не адсылаюцца. Можа гэта звязана з інтэрнэтасам? Нейкім чынам. О! Алкаш мясцовы прыехаў. Што ты хочаш тут? Ідзі прэч. Давай. Ён нам ідылію, бляха, скасаваў. Засранец. Дай я проведу. Все, стой. Потом за мной пробираешь. Так. На экране висит 2 поведомления, а новых нема. Но струкатер, так. Приехал тут, бляха. Схему порушу. Все так добре было, так выдатно збирали. Так, 67%, слухайте, ну... Я лічу, што мы часцей будзем вывозіць, то бок нам 3 прычэпы гэтыя павінны хапіць, я лічу. Спадзяюся. Ля, як збірае, глядзі, малайчына якая, просто. Просто едзе па сабранаму. Ну не гаўнюк. Шаі. Ёпта. Так, ну і што рабіць з гэтым усім?
Калі я тут пасаджу, ён будзе дабіраць ці паедзе зноўку кудысьці? Пайшоў нахер, прыдурачны. О, бляха, працаўнік году. Што вы ведаеце пра ўсё гэтае? Зараз мы яго сюды адцягнем. А што гэта ён рабіў тут? Вось хто мне патлумачыць? Што валтузіўся, выгрыз нейкі кавалак поля. Ну што, зараз да канца даеду, я пастаўлю сюды гэтага бота. Можа, ён тут будзе працаваць як належыць. Ну давай, едь. І куды ты, і што ты? Ага. О, малайчына, пайшоў працаваць. Я паціху ўжо пачынаю разбірацца ў гэтых шаіхах нямецкіх. Валтузёр ты мяне называла. Валтузёр. Пашы у гумне? Якое гумно, калі што гэта пабудова. Там, дзе звычайна сена хавалі салому. Гумно. У гаўне. Так, ну прыйдзецца вось так яго і адводзіць ад сябе падалей, каб на той канец поля, каб ён там валтузіўся сам сабе, хаця б крыху збіраў. Бо інакш мы тут у адной храпу гэтую сваю не на то ўжо шмат напрацуем. Але агулам пакуль што няблага атрымліваецца. Во-во-во-во, стопай, чаму ты выключыў? Во. Так, заўтра я там пісаў ужо, заўтра ў мяне будзе цяжкі дзень, але мушу зрабіць усё як належыць і пастрыміць насамрэч. Заўтра. На сераду я вось не ўпэўнены, што атрымаецца ўсё са стрымом, спалучыць стрым і працу. Чаму? Таму што ў сераду ў мяне будзе вельмі важнае спатканне. І калі заказчык мне скажа, што апроч часу да абеду у яго нічога няма, то я скіпну стрым. Таму што гэтае спатканне скіпаць ніяк нельга. Вось, а ў аўторак, нягледзячы на велічэзную нагрузку, я ўсё роўна паспею. Я лепш скіпну пераклад увечары Геральта, чым стрым, мабыць, так лепш. Тым больш, што аўторак у нас будзе Long Dark, дарэчы. Вось мы там далей пойдзем, у нас ужо ж павінна быць чарцяжы на нагавіцы ваўчыныя. Трэба дзе дамаляваць, дзе, а чи так? А, дзе дамаляваць, маеш на ўвазе смайлік зрабіць вось гэткі. Слухай, да. Типу хаве, поведе. Я заснуў на вуліцы і помер у Long Dark. А чаму ты снова засынаў на вуліцы? Гэта як? Навошта табе трэба гэта было?
Зраблю, Лёха, зраблю, так. Трэба толькі не забыцца. Можа, лепш запісаць нават. Хацеў... ачыўку. Не, мне падаецца, гэта ачыўка яна на нізкай складанасці толькі можа быць. Таму што на няпрошаным госці на вуліцы спаць. Слухай, я такіх нават мясцей не ведаю, дзе ж гэта можна зрабіць, такое было б. Напэўна, нідзе. Бо нават калі... з іншага боку, не. Калі ты, напрыклад, маеш спальнік мядзвежы, Таму што ён дае плюс 12 градусаў. З мядзвежым спальнікам гэта магчыма. Напрыклад, на нейкім загадкавым возеры ці прыбярэжнай шашы, там тэмпература неблагая, і часам бывае мінус 6, мінус 10, а спальнік мінус 12. То бок можна спакойна легчы спаць на вуліцы і праспаць увесь дзень. Гэта калі пра складанасць няпрошаны госць. А так вогнішча з вугалем распальваеш і спіш сколькі заўгодна табе. Так, у мяне стандартны спальнік быў, я граў на складанасці для пусек. Ты вогнішча не распаліў, мабыць, проста побач з сабою. Вось і ўсё. А можа, задмула яго ветрам, мабыць, так. Мы амаль што, слухайце, назбіралі ўжо 97%. Зараз будзем выкідаць гэта ўсё ў прычэп. Ну, глядзіце, у нас 3 прычэпы і у нас першая выгрузка. Гэта мы сабралі вось такую колькасць ураджаю. То бок у нас тут 35 тонн. Ага. Давай, куды ты будзеш выкідаць? На левы бок, так? На левы бок. Сюды давай, пад'ехалі. А гэты па аб'ёме 23, то бок 2 камбайны з паловай мы павінны ў адзін трактар такі запіхваць. Ну, павінна ўлазіць. Бляха, зелёное золото, бачите? Так, і... Ну, як кажуць, хуй табе, тому што 1,5 сюды ўлазіць. Не наеўся, не наріжешся, то бок 1,5 прычэпы. Ой, выбачаюся, 1,5 прычэпы. Адзін прычэп гэта 1,5 камбайны. Гэта ўжо скончу, малайчына. Адзем, я цябе пастаўлю зараз на абаранаванне. Так, 100 евро за кілограм. Трэба везці да Швейцарыі. Ну, трэба толькі памыць, тут ведаеш яго. І потым везці да Швейцарыі. Так, забарануем зараз і ўжо ў наступным месяцы будзем саджаць. Пшаніцу, мабыць, буду саджаць, тут без усялякіх выгібонаў гэтых, што да чаго, каму і колькі. Так, зварочвай сваю гэту шармань, як там наш п'яніца гэтая. Хаця, мабыць, яго трэба перахапіць. Так, а што ты робіш такое цікавае, ну? Давай паглядзім.
Нешта ён сябе паводзіць іншым чынам ужо у гэты раз. Давай, наздоганяй. Што ён там знаходзіць? Ага. Во, чакай. Ну, шаіха цікавая, не? Просто ўзяў, паехаў па полі. Ці ён зразумеў, дзе яму збіраць зараз ураджай трэба. Ля, паехаў у кут. Цікава, я ўражаны, што ён так зрабіў. Сервер шаі не абслугоўваны, ну. Нешта ён тут прыехаў, апусціў свой гэты жатку, і потым туды хлоп, і ўсё. Цікава. Ага, зараз задам едзе. Боже ж, які ты кончаны. Хто цябе пісаў? Хто аптымізаваў цябе? Усё злама... О, бусел ляціць. Ля. Вельмі павольна. Крыламі маша. Не спяшаецца, я так разумею. Так, 80% гэтай шаі ўжо назбіраў. Добра. Ну 20% он будзе яшчэ доўга збіраць. Ну, калі так ужо шчыра, я зараз вось так прыкідваю, колькі мы заробім з гэтага поля. Апроч таго, што сам непасрэдны кантракт нам прынясе 19 600, але яшчэ будзе залішак прадукцыі. Думаю, што там блізка 30к, можа быць. Няблага так, слухайце, за прыбіранне ўраджаю на адным полі. Цікава, колькі б я зарабіў, калі б я сабе набыў гэтае поле, але не, мне не хапіла б грашей, на 720 000 стоіла. Каштавала. Я б не набыў сабе гэтае поле, яно занадта вялікае. Ну як я цікавіўся гэтым усім, у шаі немагчыма якіясь рамкі сырою паставіць праз промпты, і некалькі спроб можна шаіх з розуму звесці, каб яна усялякую дзіч пачала рабіць. Ну так, я з гэтым знаёмы. І перадусім, калі ты не карыстаешся камерцыйнай версіяй шаі, вось, яна яшчэ шмат што робіць з генерацыяй інфармацыі, то бок, калі, напрыклад, ты ёй даеш задачу, яна пачынае прастасоўваць свой адказ у адпаведнасці з запытам. Ну і адпаведна генераваць нейкі контент, выдумляць, карацей. Вось, і гэта называюцца галюцынацыі ў іх. І рана ці позна яно выйдзе з ладу праз тое, што у памяці у яе, у гэтай вось кантэкстным полі, яно завецца, будзе занадта шмат галюцынацый, то адпаведна трэба абнаўляць гэты дыялог. Вось, гэтая налада, яна вырубаецца, калі ў цябе ёсць камерцыйны доступ, ты карыстаешся, плоціш грошы адпаведныя.
за карыстанне шаіха ў камерцыйнай версіі. Там ёсць гэтая налада, яна выключаецца. А глюкі це пиздец, так. Глюкі гэта пиздец. А шмат хто не разумее, ведаеш, Дрымер? Шмат хто з людзей, якія карыстаюцца шаіха ў побыце, то бок пытаюцца пра нешта, яны гэтага не разумеюць. Я вось скажу, ужо не аднойчы казаў, што я заябаўся некалі тлумачыць сваім дзецям, вось, што такое галюцынацыя ў іх. Што тое, што шаіха нібы яна разумее сябе, потым шукае, што табе трэба. Нібы адказ дае такі, які ты шукаў. Гэта можа быць проста лухтое, простое, што яна проста падцягнула рэчаіснасць да твайго запыту. Проста згалюцынавала гэтую інфармацыю. І давяраць адказам шаі немагчыма. Гэта вось вельмі часта выяўляецца, асабліва калі ты параўноўваеш нейкія прадукты паміж сабою. Ты просіш шаіху разабрацца з гэтым, каб не ўлазіць усе нюансы. Вось, і не шукаць водгукі, напрыклад, на навушнікі. Хочаш набыць, вось, тебе ёсць бюджэт, і ты там знайшоў нейкія 2-3 мадэлі, і просіш параўнаць. Просто шаіха па тваім запыце яна падбярэ табе нешта такое, што проста адпавядае твайму запыту, а не насамрэч па якасці гуку ці нешта падобнаму. Яна ў гэтым не шарыць абсалютна. Яна там пастаянна галюцынуе. Тое тычыцца і манітораў, дарэчы. Калі штосьці пытаеш, яна выдумвае дуже пагана, з цим ніяк неможліва поки що забороться. Пакуль што так. О, у нас ужо шаі напоўніў бак. Так, давай мы возьмем гэтага, потому што там поўны бак. А у нас паўтары сюды ўлазіць. Хаця гэты бот у гэты раз ён неяк даволі спрытна сюда прыехаў. Хутенька. Так, усё не. Зараз усё. Давай мы цябе адгонім сюды. Поставим. Толькі вось зараз, мабыць, я сваё буду выкідаць, каб запоўніць. Подрубайся. Як раней рофліў закідваў абстрактныя задачы па тыпу старыка, які павінен ваўка, казу і капусту перавесці. І шаіху пачынае так калвацца, што на некаторых баках адмоўныя лічбы твары з'яўляліся шыкоўна. Ось гэта шыкоўна. Так, а куды гэта ён задам паехаў? Ты што гэта сабе там? Я табе толькі што пахваліў. І ты куды? Ось, бляха, лайдачына. Толькі грошы смокчу з мяне. Што ты за калгаснік, у каго няма поля з бульбай? Ой, не, Лёха, нават не прасі, я тут ніякую бульбу саджаць не збіраюся.
Па-першае, тэхнікі тут няма такой, якая б мела даволі велічэзны бункер для збору ураджаю. Вось як бачыш, шпінат мы зараз збіраем у бункер, і прыблізна там 33-34 тонны у нас набіраецца. Для бульбы такога няма. Плюс, уяві сабе, бульба збіраецца па аднаму-два радочку. Яна вельмі прыбытковая, але ебануцца, якая цяжкая ў зборы. Я памятаю, што калісьці ўзяў кантракт вось акурат такі ў гэтай гульні на збор бульбы і быў вымушаны, бо не было грашэй. І бурака яшчэ. Ну, то бок гэта дзве амаль што аднолькавыя культуры, вось якія тут вельмі цяжка збіраць. Я страціў 7 гадзін на поле. 7 рэальных гадзін. Уяві сабе. Я зараз табе нават пакажу, якое гэта поле было. То бок гэта яшчэ не вось такое вялікае, як гэта, яно было меншае. Траўма дзяцінства, так. Бульба гэта наша ўсё. Зараз я дазбіраю гэты вось шэраг. Пакажу табе гэтае поле, якое я збіраў тады. Яно было... Не на поўначы. Вось на поўдні гэта было. Вось гэта 94-е. Падаецца, бо вось тут быў 93-е, гэта бурак. На бурак у мяне пайшло вось на гэтае поле 4 гадзіны. А на бульбу вось гэтае 94-е. Пайшло тады 7 гадзін рэальнага часу. Я проста ахуеў. Ты нават не ўяўляеш. І нягледзячы на тое, што я зарабіў тады, каб табе не спіздзець, 12 000 еўра я зарабіў. Ну, то бок, гэта яшчэ было нават і па грашах не надта выгодна зусім, мякка кажучы. Каб за 7 гадзін рэальнага часу зарабіць. Ты збіраеш ці не? Так. Гэта проста караул натуральным. Тут бульбой займацца не варта. Памятаю, было варта, калі я набыў поле. Ну, тут ёсць такі крацей скам. Ці як гэта завецца абуз. Калі ты купляеш поле, яно там варта, напрыклад, 150 000 еўра. Збіраеш ураджай і потым поле прадаеш. Поле будзе каштаваць тыя самыя 150 000, нават без ураджаю. Вось, а ураджай сабе ў кішэні пакладзеш. Вось. І я набыў невялічкае поле там на поўначы ад сваёй фермы. Вось, сабраў ураджай і прадаў. І мне гэта заняло прыблізна 2-2,5 гадзіны. Вось, але я зарабіў больш за 80 000 еўра. Вось табе розніца ўся. А тады ў той момант, чаму я ўвогуле браў кантракт на гэты 12 000, таму што праз... Ой, тое, што забыўся заправіць тэхніку сваю, я патрапіў у мінус 5 000. Вось, і каб не збанкрутаваць на наступны месяц, трэба было ўзяць будь-які кантракт. Застаўся толькі на бульбу. Вось, ну і прыйшлося вось так вось на працягу. Мне заняло гэта прыблізна 4 дні, наколькі я памятаю, то бок гэтыя 7 гадзін разбітыя былі на 4 дні. І гэта было, вось, дарэчы, праз... Калі здымаў гэтая серыя. Гэта не стрыма былі, гэтая серыя здымаў. Бамбанула ў мяне тады знатна. Просто полымя было такое, што вай-вай. Як там гэты алкаш працуе? Так, мы гэтага зараз сябе напоўнім, вось, і выкінем у тыя два прычэпы велічэзныя.
Мабыць, поедем, продадим. 2 прычэпа, гэта 100%. Мабыць, прыйдзецца яшчэ раз ехаць. Прадаваць гэта ўсё. О, слухайце, у мяне на Ютубе 5 гледачоў ёсць. Вітанашкі вам, мае шаноўныя. Нешта ферма пайшла ў панядзелак. Звычайна там 3. Выбачаюся, 3-2 чалавекі сядзець на ферму глядзець. А тут ажно 5. Боты. Не, слухай, вось памятаеш гэтыя 40 чалавек? Накручаны. 40 чалавек, якія сядзелі лонгдар, глядзелі тады. Я просто ахуеваю. Там простое, што яно ж не паўтарылася больш. Вось пасля таго, ну колькі, 10 чалавек заходзіла на стрым на Ютубе. Вось, там звычайна 3-5, нешта такое сядзела. А пасля тых 40 больш не было. Але тым не менш усё роўна прыемна. Ужо месяц прайшоў, і я дасюль яшчэ ўзгадваю, як сядзела 40 чалавек глядзела. Прыемненька. О, Аля, ты паглядзі, што ён нарабіў, ну. Ось п'янь. Каб цябе курва прапаносіла. First name, вітаначкі. Дзякуй, што пракаментаваў. Гэта я з 5 аккаунтаў гляджу. А калі было 40, гэта ты з 40 глядзеў аккаунтаў. І Optimus Prime. Чакай. Автобот і Optimus Prime. Не, ну добре же. Я ведаю, що ти жартуєш. Це ж зрозуміло. Це ж зрозуміло. Ля, ён пачаў ездзіць узад уперад. По тым краі. Толькі я штосьці не разумею, чаму ён не збірае. Ой, батяра. О, бачыце? Заработная плата 1176. Зато я зарабіў, бачыш? Паскуда. 1000 евро з мяне зняў за сваю працу. Узад уперад, на нешта намякае ён гэтым полем зрабіць. Гэта па трактарыстку, як паслаць працу. Ну, типу, ось гэты выраз, ябаў я в горло його. Просто катайся узад уперад. Ось тебе і намёк. Адпаведны. Так, ну мы ўжо хутка поедем прадаваць гэта ўсё сваё багацце. 92%. Недзе тут будем выгружаться. Я твое поле катал зад уперед, ну. Так. О, працаўнік ШАІ завершыў задачу. А, гэта я мяркую, што завершыў той, які баранаваў поле. Бо гэты вось я бачу едзе і збірае нават нешта. Так, у яго камбайн жоўты Бамблбі. А полосак нема, слухай, там былі чорныя полоски. Слухайце, а уявіце сабе серыю гэтых пра аўтаботаў, толькі сельгастэхнікі. Уяўляеце?
Камусьці не пашанцуе, прыйдзецца прыкідвацца МТЗ. Дарэчы, дзе аўтабот камбайн? Мне падаецца, гэта была б імба. Калі быў бы камбайн, ты уяўляеш, ён проста нават у выглядзе звычайным, схаваным сваім, ён бы ўжо нес бы вялікую пагрозу для ўсіх астатніх, таму што проста бы мог бы зжэрці жаткаю. Нават пераўтурацца не трэба было. Так, зараз гэты на поўную загрузіцца. Так, ад'язджаем. Наступнага прагонім. Оля, куды ён паехаў? А потым яны аб'ядноўваюцца ў супер-пупер-мега-трактатрона, так. Вось памятаеш, былі ж гэтыя трансформеры, якія там прыкідваліся дыназаўрамі, я памятаю, нават нешта такое, правда? Ці жывёлы былі, ці ўсё разам, і дыназаўры жывёл. Нешта такое, згадваю, было. Так, давай-ка, сюды ад'язджаем. Так, мне падаецца, прыйдзецца нам... Калі я раптам пастаўлю... Тут зусім нічога. Давай мы вось так зробім, паставім сюды гэтага хлопца. О, яны зараз насустрач адзін аднаму прыедуць. Ну ты малайчына, проста абраў сабе лепшы шлях. Так, добра, хай яны робяць, што хочуць тут. Мы паехалі прадаваць гэтае. Куды нам трэба гэта везці? На фермерскі рынок. О, ну гэта зусім побач. Выдатна. Не, ну бачыце, што ён зрабіў? Янь паскудная. Вось так вось. Так. Цягне на блокбар, стане менш. Говна то яшчэ. Гэты трансформер-дыназаўр, я ў канцы фільму ў лясы нейкія пайшлі. Ой, не памятаю ўжо, слухай, я. Непасрэдна трансформераў-то я не глядзеў. Так, чакай, куды шпінат скідаць? Сюды, на сетку? Так, на сетку. Готово. Першы пайшоў. Так, ну, паспрабуем сюды. 21 дастаўлена, то бок 21. Калі так, нам можна сюды завесці, атрымліваецца 4. 4 нашых вось гэтыя прычэпы. 5 ўжо будзе апошні. Зразумела. Шыкоўна, вось гэта выдатна. Там узровень логікі як у форсажах. У форсажах ёсць логіка. Мне падаецца, у гэтай серыі вельмі страшнае кіно, больш логікі, чым у форсажах. Выгружаем, гэта у нас другі, правда? Павінна быць тады 42-43. Зараз толькі дачакаюся гэтага паведамлення з правага боку версі.
Ага, 43. Выдатна. То бок яшчэ 2 можна выкінуць і не баяцца, што у нас кантракт адбяруць. Добра, добра. Так, а яны тут валтузяцца. Паехалі, мы адвядзем свой трактар на месца. Так, пра той жар, там жа 11-я частка будзе? Сур'ёзна, дызель не спыніўся яшчэ на гэтым? Проста я нават не сачу, мне падаецца, я глядзеў апошнюю 4-ю ці якую. А потым проста бачу, як людзі прабіваюць сабе фейспалмы пастаянна. Ой, зачапіўся, не? Пайшоў пекла, валацуга. Нешта не ўсе зразумелі пра сям'ю. Дакладна гэты момант не зразумелі, трэба паўтарыць. Так, ну што, той едзе туды, ага. Ну выдатна, слухайце, добра, што ён там пачаў катацца. Мы гэтую частку завалім, ён тую, можа потым перакінецца яшчэ на нашу і дапаможа. Спадзяюся, зараз яны ўжо не будуць блытацца паміж сабою, дзе каму што прыбіраць. Дарэчы, я у суботу паглядзеў Гран Турызма. Цікавы такі фільм адбыўся, выявіўся. Праз тое, што агулам вельмі няблага зняты і падбор актораў неблагі, апроч галоўнага актора, ён мне штосьці зусім не падабаўся, як адыграў. Вось, і музыка клас, і пастаноўка супер, і монтаж цудоўны. О, хочу паглядзець, нават на комп запампаваў. Карацей, але ведаеш, сцэнар проста здзіўляе. Вельмі здзіўляе праз тое, што, ну, мне падаецца, можна было лепш паказаць гэты шлях. Але агулам так фільм варты таго, каб праглядзець хаця б раз. Гэта 100%. Вось, адзінае, што я кажу, адыгралі вельмі шыкоўна вось гэты Орландо Блум разам з іншым амерыканцам, які там галоўнага інжынера граў, так? Вось, і ввогуле галоўны інжынер адыграў на ўсе 100%. То бок вельмі ўдалася яму гэтая роля. Ён даў рады, ўсё пайшло яму выдатна. Галоўны герой, як актор гаўно, Орландо Блум у сваіх межах, што мог паказаць, паказаў. Адзінае, што праз тое, што сцэнар гаўно. Як атрымалася, так атрымалася. Вось, а агулам дык вельмі неблагі фільм. Проста, што мне падаецца, рэжысёр, ну, насамрэч, усраўся. Вось. А усе астатняя каманда, наверное, спрацавала выдатнейшым чынам. Яшчэ глядзеў даволі цікавы фільм Dead Man's Wire. О, я такога нават не чуў. Кров ад мертвяка, але яшчэ не даглядзеў.
А ты умеешь так глядзець фільмы кавалкамі? Я так не умею глядзець, мне трэба за адзін раз сесці даглядзець. Так атрымліваецца. Не я такі, жыццё такое. Ну что, полову поля мы собрали, правда? Так. Ну, не лічачы вось той кавалачак. Уже нават больш за палову поля. Там па рэальных падзеях, ну так Гран Турызма таксама, тыпу, ён базуецца на рэальных падзеях. Толькі што, мабыць, гледзячы на назву, я б сказаў, што, мабыць, гэта будзе ўсё ж такі розныя жанры. Збіраеш? Збіраеш. Бо провод мертвяка гучыць, нібы гэта, не ведаю, нейкі містык. Шалік закладніка ўзяў у 77 годзе. А, назва падманвае, ну разумеем. Так, на гэтым тыдні, дарэчы, нагадаю, яшчэ успішы за новым паганяем. Я буду планаваць свой тыдзень такім чынам, каб у чацвер увечары паганяць. Будзе магільшчык, будзе ўсе на месцы, ну і шагрэль, як звычайна гэта мы і ганялі апошнім разам. Спадзяюся толькі, што будзе больш удала у параўнанні з мінулымі стрымамі, бо нешта нас там размотвалі. Здаецца, апошні стрым быў 5 катак, і толькі адную мы перамаглі. Все астатнія пазлівалі. Опускаем, поехали. Так, што яшчэ ў мне такога... А, сёння выйдзе наступная серыя гісторыі Long Dark. Я не ведаю толькі, калі ўжо здыму трэцюю, там паглядзім, мабыць, таксама на выходных. Нейкую суботу, каб уходзіла ў нядзелю. А можа і сёння сяду, яшчэ пагляджу, як там будзе. Можа атрымаецца, што і сёння здыму трэцюю серыю, просто трэба будзе змантаваць яе, выкласці. Дзякуй Богу, там не шмат монтажу, бо колькі гэтыя эпізоды былі, 45 і 50 хвілін, падаецца. А гульнёвы працэс быў 1,5-2 гадзіны. То бок там, ну, падрэзаць не так ужо і шмат трэба будзе.
Так, як там той чалік? О, добра, займаецца гэтым кавалачкам маленькім. Гэта цудоўна. Так, 90%. Значыцца, хутка збером. Засталася нейкая чвэрць поля, магчыма, траціна. Так, зараз дазбіраем, заробім сваю 30-ку грашей. Вось, на наступны месяц у нас пасадка пшаніцы будзе. Трэба сабе набыць будзе саджалку. Насенне, мабыць, было насенне, памятаю, стаяла на базе. Вось, і падумаць наконт трактара з франтальным пагрузчыкам. Вось, каўша набыць, паглядзець бюджэт, колькі на яго трэба. Усё заради таго, каб гной вывесці з фермы сваёй. Готово. Шикарно. Подъезжаем. Як ты тут? 25 только тысяч у тебя. Так, ну мне падаецца... Зараз гэты бункер, той дазбірае. Ну, мабыць, максимум яшчэ адзін, правда? То бок, атрымліваецца, ну, 3. Добра, усё влезе. Падаецца, нават не трэба будзе выкарыстоўваць свайго трактара са сваім прычэпам, бо мой прычэп на 20 тонн, падаецца. Нешта такое.
Потиху, потроху збираем уроджай. Так, ну 80% то я не збираў. Майже пара хвілін, дык ён закончыць. Не? Там яго 2 полоски засталося. Кароткіх. Не, ён павінен дазбіраць, ён павінен сюды пераехаць. Толькі потым гэта будзе 100%. Так, ты збираешь, не збираешь? Ты пусть збираю. Давай. Ще буде за оренду техніки. Так, приблизно за годину. Яшчэ 1200, падаецца, там было, так. Приблизно 2000 яшчэ за зарплату батам гэтым. Мінус 3000. Ну, заробім приблизно 25 чистыми отрымливается. Потиху, потроху збираем свой миллион. Ой, оказалось, что он сюда переедет. Добре. То бок зараз ён дабярэ сабе до гэтых 100%. Мы вось тым трактором заберем его. Так, и потым... А и все, слухайте. GT1, я до конца доеду, мы зберем гэтае поле. Во, працаўнік уже напоўніў бак.
шыкоўна. Зараз уже сталося крышачку дазбіраць гэта ўсё хвілінак 10. І адразу пойдзем лягаць спаць. На наступны месяц у нас планы па пасадцы пшаніцы. Адпаведна, у нас яшчэ будзе воўна, пшаніца, гной. Вось нешта такое. Ну і трэба падумаць ужо пра дрэваапрацоўку. Як там справа? А чаму гэта ён палоску прапусціў? Ой, шляхі шаі. Непрадказальныя. Чаму ён так робіць, цікава? Нормалевое поле мы собрали, бляха. Такое. Не, мне падаецца, гэта ганьба. Нешта саджаць падобнае сюды на такое вялікае поле. Уволь не маецца на ўвазе, таму што... Ну, пшаніца яшчэ няблага, кукуруза таксама няблага, але вось рэчы нападобе на кшталт гароху. Ці, як раней казаў, бульбы, свяклы, бурака. Ну, вот такое было жудасна гэта збіраць. Калі б гэта была бульба ці бурак, я б нават не браўся. І што ён так будзе рабіць? Спачатку будзе палоску адразаць, потым дазбіраць. Цікавы алгарытм.
Гатова, сюды давай. Колькі тут ще разоў, ну 10, мабыць, праехацца. Узад уперад. На двоих раскідаўшы гэта, ну так, мы збяром, я ўпэўнены. Нам нават не спатрэбіцца, хутчэй за ўсё скідаць гэты ураджай з кузава. Просто адвязем адразу ў краму. І ўсё яшчэ ездзіш? Ну, вядома, што езджу. Куды ж я кіну гэта? Ты што? Грошыкі, грошыкі. Хаця б віртуальныя, але грошыкі. Неблагія, дарэчы, грошыкі. Во, пашоў збіраць нармалёва. Што там, Ральф ужо пачаў стрыміць? Ці Руді? У Ральфа даўно стрым ідзе? А чаму даўно? Ну приблизно, ён же о полове 11 запускаецца, звычайна. Там амаль гадзіна ўжо прайшла. Во што сёння гуляе? Нейкі мод для халфы, божаха. Тож падымаюць з нейкіх архіваў гэтыя гульні, бляха. Неяк прымушаюць іх працаваць на гэтых станцыях сучасных. Колькі я памятаю, халфу, што Valve зрабіў, правда, адаптаваў пад сучасныя сістэмы. Вось, яна ж даступна, падаецца, другая халфа нават у Стиме. Гульні не пазнаць праз мод Half-Life Diffusion. Чаму? Гэта першая халфа. Ёб твою мать. Вось гэта вы некрафілы. Не, я штосьці, ведаеце, гуляць у старыя гульні, ну такое сабе. Мне нават за ўсё жыццё, мабыць, лепшую гульню не сустракаў, гэта вось касмічны рэйнджэр, ну вельмі падабалася. Я яе прайшоў большасць за ўсіх іншых, ну, мабыць, разоў 5 да самага канца, самага пачатку. І першую, і другую часціну, але вось колькі ўжо прайшло, 20 год, як яна на рынку, правда? Ну, яна на кампе ёсць, яна ў мяне нават запускаецца, але сесці пагуляць, прайсці да канца яшчэ раз, ужо нават, мабыць, і не цягне. Шчыра кажучы. Ну, таму што, ну, старая, таму што ўжо... Вось як хтосьці там чакае, Шаграйля пасадзіў на Д'ябла другого. Нешта вось прыблізна тое самае адчуванне, тыпу, гульня ўжо хутка будзе, блядь, 30 год. Толькі там рэмайстер, вось у рэмайстере я б яшчэ паганяў, можа, паглядзеў бы. Адзінае толькі не ведаю, ці дайшоў бы да канца, проста паглядзеў бы графіку. Бо сюжэт ужо вядомы, загадзя.
пройдзены неаднаразова. Моладзі, мабыць, гэта было б цікава паглядзець, што гэта за старая гульня, якую можна было прайсці за пару гадзін. Якая лічыцца культавай. Ну, толькі так. Толькі нечым такім зачапіць. Так, 99, амаль дазбіраў. А дай я пагляджу колькі ў нашага калегі. 57, нет, трэба выгрузіцца. Трэба выгрузіцца, давай-ка мы пад'едзем, забяром і дазбіраем ужо. Ды ну моладзі не будзе даспадобы. Ну, я ж кажу, мне падаецца, гэта ўсё залежыць, вядома, ад моладзі, бо, напрыклад, я ўражаны, што мой старэйшы, ён увогуле не гуляе ў старыя гульні. Абсалютна. Вось ніколі. Дачка, ну яна таксама на іх не сядзіць, але часам неяк вока кідае ў бок той ці іншай гульні, якая лічыцца культавай тыпу. Якая унесла такі ж добры ўнёсак у развіццё галіны гэтай гульнявой. Вось, таму ведаеш, але яна так, ну не, яна сама не гуляе у гэтыя старыя гульні. Але я ведаю, што вось ёсць людзі, напрыклад, такія, як я, не маладыя, час ад часу, якія ўсё ж такі гуляюць. Я калі-нікалі, але трэціх герояў запускаю. Вось Fallout 2 я ўжо калі апошні раз гуляў, ну гадоў 7 таму. Плюс-мінус. І нешта мяне не цягне на яго. То есть нейкага трэцяга, мабыць, яшчэ і прыйшоў бы чацвёртага. А другога дакладна не. Там же героі выходзяць хутка. А не героі, там расійская інтэрпрэтацыя, мне падаецца, гульня гэтая. Ад расійскіх распрацоўшчыкаў, якія там былі на Невал, нешта такое. Я падпісаны на гэтага, на сэра Трагладзіта, ці неяк так, сір Трагладзіт. Вось, ён таксама гуляўся ў гэтую дэмку. Трошкі механіка зменена, але графічна яна прыемная была. Это праўда. Вось, адзінае, што мне не спадабалася, гэта колькасць усялякіх кніжак, каб магіяй карыстацца ці пампавацца неяк так там было, бо там не узроўні і навычкі былі, наколькі я памятаю, а менавіта вось гэтыя кніжкі і гэтак далей. Які яны там трошкі па-іншаму размяркованыя. Так, ну што, мы з тобой тут разыдземся, застанецца палосачка паміж намі, танюсенькая, правда? Абана. Адзін паўз аднаго праляцелі. У дэнцы, здаецца, падобна было, каб новае нешта вучыць, трэба вежу магаў паверхі будаваць, як і было. Так, я ўжо не ўзгадаю, можа пераглядзець трэба. Мне падабаецца, што ў трэцюю дасюль яшчэ дадаюць контент. Іх жа дадалі там 2 новыя замкі, прышпільна. Там гэтыя піраты і йотуны. Нешта такое. Йотуны дакладна.
Вось. А пірацкі замак, падаецца, так завецца. Яго даўно ўжо дадалі там. А, не, чакай, там жа ж апошнія не пірацкія дадалі, а з пустыні, дзе гэтыя аўтаботы, ці як яны завуцца. Автоматоны. О, аўтаматоны. Ну вось і ўсё, поле скончылася. Адзін да аднаго ідзем насустрач. Давай, я сыду ў бок. Каб цябе не засмучваць. Бункер на 80%. Вядома. Так, ну ўсё. Поехали сдаваться, поехали увесь урожай продавать. Величезное поле завалили. Все удало. Так. Накрутили с классовой магии. Так, щось такое згадую, что нечто такое так само не сподобалось. Йо добрая гульня Sons of Conquest. А і так само щось глядів, але не уразило. Демко, може, коли погуляться самому, дик було веселей. Ах ты, паскуда, гляди. Ён не хоче выкидаць. А, тому что він сюди гэта будзе выкидаць. Кава. З трактаров праз рашотку, гэта сюды. Не, давай-ка мы тебе лепш тут поставим. Каб не згубіць гэты ураджай. Потым падганю трактор. Вось так, поехали продаваться. Покрокова як хом, але там свої механіки. А не тупий клон. Зрозуміло, зрозуміло. А, то ми зараз виконаємо, слухайте, ми виконаємо зараз контракт, і все гэта наше? Все, що знаходиться у комбайнах і у тракторах? Та ти що? Дик ми заробимо страшенні гроші. Гляді, що буде. То бок зараз 11% ми здаємо у контракт і... А, 11% контракту гэта не 11% урожаю. Нешта я тут протупився. Так, так, так. Так, ставу так само збираємо і здаємо. Let's all take
Так, ну там было у нас 4%, тут будет 3. Не больше, может навіть 2. Уже 2. 3%, так. Не дотягнула. %80, у нас один прычэп гэта 22. О, то зусім мало нам застанецца, наадварот, выражаю сабе. Ну такое, я разлічваў на больше. Мабыць, все ж таки мы заробім гэтых 25 тысячаў сваіх на гэтым усё. Давай, сюды. 97, 8, 9. Холера, зусім мало. Не, десятку мы вытягнули. Слухайте, нормально, 15. Мы вытягнули з ураджаю. І зараз мы выканаем, завершим гэты контракт. Наши будут 18. Опа. Хобана. Было 47, стало 80. Шикарно. Это больше, чем я различил. Так, что тут у нас осталось? Ну, такого уже нема, ну все, хотим спать. Как там у нас ежа-ё? Ой, все ё. Лягаем спать, поле у нас не засеяно. Яшчэ ў наступным месяцы будем сеять. Трэба угнаіць будзе. Трэба будзе набыць, мабыць, нам гэты раскідатель, які раскідвае гной. Вось што трэба набіць, слухайце, сапраўды. Нам трэба будзе угнаіцель гэты, які ёсць там бочка, ці як яна выглядае, якая раскідвае. Вось гэта натуральнае ўгнаенне. Каб не купляць. Так, 14, 14, 13, 213 тысяч у нас зараз на нашем рахунку. Цудоўненько. Патрэбна вапна. Так, давай паглядзім, дарэчы, як там наша малочка. Молочка, так, 12. Ну, мы зараз закинем цистерну. Полетели. Чекай. Так, все. Спачатку молочку, потым туды гэтую вось воўну. Стандартны гэты прынцып. Я бачу, там нешта у нас салома павісла. Трэба яе будзе адвіснуць. Так, вось гэта. Все забрали. Поехали, давай. Не хочешь. Так, заливаем молоко. И зараз проконтролюем, колькі у нас там будет
Месяц таму было 19, наколькі я памятаю, пасля заправкі малаком. Так, сюды давай. 20, крыху расце. То бок масла у нас робіцца. І гэта плюс-мінус хапае. Ну, хай так будзе пакуль што. Хай так застаецца, мне падаецца. Так, у нас жнівень. Жнівень. Так, што ты тут стаіш? Давай. Не знікнеш? Знікла, добра. Так, кароўкі, наколькі я памятаю, ядуць добра. Сюды давай. Але ў іх ежы хапае, добра. Ім толькі засталося вось сілас няблага было б зрабіць. Ну і вось гэты ПЗР, так званы, камбікормам патрэбны. Гэтаму ўсё у працэсе, так бы мовіць. Так, гной вывесці. Чакай. Мусіць спрацаваць. Як, дарэчы, вытворчасць газу. Пакажы, калі ласачка, сябе. Біягазавая. Палову толькі выкарыстала. Так, зразумела. 200 перапрацоўвае на метан, дэгістат нейкіх і так далей. Дэгістату 6 літраў засталося. Так. Куды яго потым складаць, не разумею. Так, адчапляйся, зараз будзем гной возіць. 213 тысяч, падаецца, яшчэ недастаткова, каб набыць сабе трактар, франтальны так званы. Так, усё забяром. Шыкоўна. Паехалі зараз крышачку аддамо на завод. Все астатняе завезем на продаж. Вось мяне цікавіць гэты кароўнік мой, які вырошчвае на продаж, на мяса гэтых. Купляў чорнае, а тут рудыя. Гэтых кароў. Як яны тут будуць рэалізованыя? У сэнсе праданыя. Штосьці ўдасца зарабіць на гэтым. Наколькі я памятаю, глядзеўшы агляды, вытворчасць мяса тут адна з найбольш прыбытковых, праз тое, што табе толькі і трэба, што закідаць іх усялякім зеллем бескаштоўным па сутнасці. Дэгістат. Цікавая назва. Я нават ніколі не чуў такую. Так, а дзе гэты... А вось ён там. Жывёлагадоўшчык. Такое неблагое поле сланечніку, дарэчы. Падабаецца. Свінарнік. Я думаў, свіннямі таксама заняцца, але ж гляжу, яны не прыхожыя такія, фу. Готово. Паладзін, вітанкі. Одну хвіліну зараз прачытаю, толькі вролю на нейкую прамую сцежку. Так, вядома, на канец апошняга стрыма я глядзеў на гэта гаўнавоз, і тут тое самае. Было такое, так.
Напрыканцы мінулага стрыма мы гэтае самае зрабілі, таму што пабудавалі сабе завод метанавы і выявілася, што ён не надта шмат і гною спажывае. Вось так вось. Нейкі гаўняны пераслед. Паладзіна, можа, справа не ўва мне, а ў цябе? Ну, гэта я жартую, гэта ў меня жарты такі. Так, усё, адчапляйся. Што наступнае? Наступнае гэта ў нас воўна. Воўна. Давай. Робім гэткае. Гэтае чапляем. Чапляем, кажу, алё. Давай, сюды. Потым бяжем туды, закидываем усё ў прадзільню. Вось, а ўсё, што лішняе, гэта мы, вядома, прадамо. Ну, недзе там на 20 000 еўрыкаў нам хопіць. Правда ж? О, як з гэтага туды. Так, серыя 50 стрымоў, паладзін, моя павага. Ты проста, бляха, ўжо пачынаеш нагадваць мне ВРВ, ты за мною сочыш. Той-то ўвогуле 121 стрым сёння адведаў. Так, добра. Адзін тады ў трактар. Так, стопе. Трэба будзе падняць гэтыя паранча, бо вываліцца моя гэтая воўна. А што каментары забагаваліся на экран, не выводзіцца? Не выводзіцца каментары на экран? Да ладно. Хвілінку, зараз пагружу гэтае і пагляжу, што не так. Так, поднять парэнчы на Б. Не, на X. На X. Так, вядома, Вуньфай напісаў жа гаўняны пераслед дзеда. Так, чакай. Паглядзець жа ж трэба, чаму не паказваецца. Не, я чакаю, я бачу на трансляцыі. Што ты кажаш, што гэтае? Што няма нічога? Так, я бачу на трансляцыі каментары. А, зараз пачалі працаваць. Ну, гэта, мабыць, праз інтэрнэтас. Хутчэй за ўсё. Нешта праз інтэрнэт. Так, усё працавала. Так, другая аўчарня. На пандеміі. Так.
Мяркую, трэба весці на гэты фермерскі рынок, правда? Ты нам скажаш зараз. Альбо ён зараз скажа, што не халера, давай паглядзім, колькі хоць каштуе. Я памятаю, што там быў у мінулым месяцы ўжо такі, ведаеце, кошт не надта прываблівы. Каб воўную гандляваць. Так, мёд, мяшкі сюды. Дзе воўна? Там быў нейкі клубок, быў, памятаю, воўна. Ну, просто ўніз паляцелі, 2500, 1000 еўра мы губляем. Не, шаноўны. Я ябаў такое, ведаеце, у одное месца. Гэта ўсё. Я зараз тут просто вось выкладу гэта ўсё. Хай яны самі тады вырабляюць гэтую воўну, я за такія кошты я прадаваць не стану. Так, чуеш ты, раньше скінь. Вось мы ее тут поставим, каб яна не перашкаджала нам нідзе. Я могу и перажыць у гэтым месяцы без продажу воўны. Так, пойду до Ральфа закину на Don't Starve. Давай. Падабаецца табе гэтая гульня. Вось гэтыя пакуначкі, якія ў нас частковыя, паскідаю проста туды, а вось гэтыя поўныя паставлю тут, каб яны збіраліся, таму што прыйдзецца прыблізна паўгады гэта ўсё збіраць, толькі потым на продаж весці. Так, як ви тут? Стоп, о. Шиковно. Так, гэта гатова, ежа ёсць. Ну што, саджаць трэба, правда? Дзе наш календар? Ці не? Пшаніца. Пшаніцу ў верасні саджаюць. Это я паспяшаўся. З рапсам гэтае паблытаў. Значит, яшчэ трымаемся, нічога не набываем. Гной. Гной. Дарэчы. Нам жа ж трэба вапна. Была там, правда? Я написала. Вось, і гной. Так, вось, 0%. Таму давай сюды, трэба паглядзець тэхніку, якая там угнаеннямі займаецца. Во, апрысквачы усялякія, цыстэрна для гною. Так, гэта у нас пад трактары ўсё, правда? Усё пад трактары, апроч гэтага вось. О боже, на 258 тысяч. 32 кубічных метра. Ну, ці не занадта яна мне? Мабыць, занадта. Можа, гэтай будзе дастаткова? Ці вось гэтай? 18 кубічных метраў, 15 метраў ахоп. А ў гэтай... Хер пойми, колькі там ахоп. Зато 20 кубічных метраў.
А што ў нас па зніжках ё? Гаўно трактар ё. І гэта ў нас прычэп для перавозкі што? Калод. Дзякуй велічэзна, мне гэта не трэба. Так, ну што, я мяркую, што ці гэтае, ці гэтае. Гэтае лепш. Бо яна ўсё ж такі 15 метраў і... Колькі ж гэта ахоплівае? Для угнаення поля падыходзіць сторона для гнаёвай жыжы, а для цвеці стары патраб дадатковы... Ты не камплектная яшчэ. Вось яна што. Поле падыходзіць сторона гнаёвай. Усё, тут толькі гноевая жыжа. Вось яна што. Так, не, у мяне ёсць проста жоўтая тая для перавозкі. А калі... Так, Лёха, і добра. Што і добра? Я не разумею вас. Так. Сюды. Трактар з грузчыкам. Во. Альбо гэта, альбо вось гэта. Гэта два малых. Кубота. Вось гэты можна зачапіць на будь-які трактар. Ага, вось як той, напрыклад. Кубота. Гэты каштуе, памятаю, 200, а не ў выглядзе 140 ё. Гэта проста спецыялізаванае будзе нешта. Вузка спецыялізаванае. Так, а вось гэтая як? О, ну гэта шляхетная тэхніка, Ніка, слухайце. Яна не такая ўжо і дарагая, слухайце, JCB. Вольва нейкая танная. Таму што яна з моды. Купі газонакасілку за $50. На каменты хер адпраўляецца. Ну, што зробіш? Не. Не, слухайце, вось гэта нейкае чыцерства. 45 тысяч, 40 тысяч. Можна паглядзець яе вось так. Тыпу невялічкая тэхніка, пагрузчык. Ажно 30 км на гадзіну носіцца. Можна нават абраць. Зразумеў, гэта не тое, што я хацеў. Так, чакай. А коўшык? Які ёй коўшык? Гэта для калёснага, во, гэта тое, што мне трэба. Ковш высокага развантажа. Це абсталяванне падыходзіць для завантажання вантажу прычэпаў. Добра, гэта мне падыходзіць. Во, гэта Вольва. 17. Ще больше. Це абсталяванне падыходзіць для завантажання прычэпы. 35 тысяч літраў, 3,5 тысячи літраў, 10 тысяч літраў. То мне вось гэтае трэба. 2 тонны важыць. А гэтае што? Скальны на 1000 літраў. Ну то што, мы Вольву возьмем ці як? Мабыць, Вольва, слухайце. Так, то бок мы зараз возьмем гэты прычэп, мы закінем гэтыя 10 тонн адным коўшыкам. Вось у наш гэты газавае прадпрыемства. Вось, а ўсё астатняе прадамо. Бо у нас да халеры гною, наколькі я памятаю, там 53 тонны было ў мінулым месяцы, а зараз 63 тонны. То бок пару разоў выключна з'ездзіць туды-сюды. Карацей, давай Вольва возьмем. Дзе вось калёсная? Вольва, гэта у нас што? 98, а 112. Вось гэта давай. Так, ну мы возьмем чорную.
Ось так, ага. Колы нормальовые. Так, нормальовые. Угу. І ковшик ось той шиковненький, колесный. Так, техники, унизе 8. Набываем. Так, зараз мы возьмем не то я. Ось так, отчепися. Потому что я хочу причеп взять свой. А той причеп стоит немаведомо где, потому что я его тут поставил и забылся на его. Хе-хе-хе. Боже, ну як мне этот трактор набрыдл уже. Заебал. Все, треба його позбавитися, слухайте, він просто не тягне ніяку техніку у мене. Ну я подумав, він буде більш по померах. Ёб твою мать! И оно не замешается. Вечный гэты подъебос. Чему он не смешается? А? Какой холеры? L180H. Так, як тебе, курва, зразумець, куди ти підходиш, куди ти пасуєш? LM845 нейкі, L180, це 120 аж. Ось для гэтага ён падыходзіць. Ах ты, курва. Ён выключна для гэтага. Паскудства. А для гэтага што тады? LM845. А ну покажися. LM841, 841. 2 тонны 400. Чего заебали? Что это такое? А это 5 тонн. Без усяляких гэтых адзнак, для якого ён... Давайте бена буду. Курва, я зараз повитрачаю всі гроші свої, які я заробив потом і кривьою. Нейкі слони моська. О, все подошло. Поехали. Так, а гэта продамо зараз. Так, машины. Там 180 аж было. Где гэты ковш? Во. 180. Продать. Так. Так, минус 3500 згубили. Ап! Я ж, до речі, в гэтай гульні такой тэхнікай не карыстаўся. Я не ведаю, як яна сабе паводзіць будзе. Я тут проціснуся? Протиснулися. Так. Ви серйозно, я ось так буде закидувати? І воно просто як причеп закидує. Та ти що? Чекай, а увогуле мне гэтая тэхніка патрэбная, ці мне можна было просто падагнаць прычэп? Так, як тебе падняць? Мапа.
Мне гэта не падносіцца. Зад уперад стрэлкі не. Ага. Во-во-во-во-во-во-во, тиши, тиши. Усё не по-людску. Усё не по-людску, я разумею. Да ну что ты робишь? Так. Як ты зусім. Ад'едь, калі ласка. Так, усё. Гэта мы ўзялі. Так, зараз опустили. Вось так. Давай паспрабуем вось так пад'ехаць, падняць усё. Так, нагрузили. Слухайте, а ніякага процивоваги нема там на сраку. Ты вирішив туди ныряць з ковшом. Так, увесь у праці, розумієш? Просто занурився у гэты симулятор, як має бути. Так, поднимаем. Шить, не перекулися тільки. Яп! Ши, блядь. Так. Слухайте, а мне падаецца, супрацьвага нейкая на сраку была. Это ж было. А ну чакай. Вось гэтае ж можна было падсунуць, мне падаецца, не? Блядь, адчапіся, придурак. За што ты схапіўся? Так, адчапіся. Вось гэтае. Оно счапляется, не? Вот так тебе поставим. Не чапляется. Там нейкая своеасаблівая мусіць быць. Руками будзе хутчэй. Можа і так. Можа і так быць. Хай ведае, што вось паколькі мы зараз у гэты коўшык набіраем проста аўтаматычна, а што калі просто падсунуўшы прычэп будзе тое самае. Вось гэта я здзіўлюся, калі так. Як гэта заўсёды мы робім. Зараз руками подцягну до гэтай купы. Так, ёб твою мать, ну хто гэта придумляў? Навошта мне гэта ўсё? Каб цябе халера. Каб ты доўга жыў. Атрымліваецца, мне гэты трактор ввогуле не патрэбны пагрузчык. Тьфу, блядь. Як засмоктвае, не кажы. Тьфу, блядь, ну ёб твою мать, ну ўсё так просто было. Фарминг симулятор, ты шо? Шчыра кажучы, та, блядь, янчуга. Ой.
Я расчараваны, А ў чым сімулятор тады? Як так? Ой, захрас. Та ты сур'ёзна. А ведаеце, чаму ён не хоча прымаць? Таму што ён мае ўжо ў сябе, то бок ён агулам надыдзе. Боже, якія кончаныя. Вы сур'ёзна, мы на 10 000 яго заправілі, і ён ужо гной не хоча прымаць. Тьфу, блядь. Які сорам. Гэта самае бессэнсоўнае, што можа быць толькі. Як гэта вось такая будыніна і толькі на 10 тонн разлічаная? Я штосьці гэтую логіку зразумець не магу. Абсалютна. Можа, гэта неадпаведнае месца? Можа, наверх трэба засыпаць? Не, навряд ці наверх. Зараз я возьму каўша. Зараз я возьму каўша і прыцягну яго сюды. Вось што будзе. Я возьму каўша і прыцягну сюды. Так, дзе гной? Куды яго прадаваць? Саджанцы, мяшок, мёд. Дзякуй, кімчы там была. Вось гной. О, божух, ну зараз... ну тут такі, ведаеце, розніца, колькі гэта 20 еўркаў, такое сабе. Куды везці? Биогазовая установка на 1 мегаватт. Давай, познач гэтае месца. Дзе гэтая биогазовая установка? Не перакуліся толькі. 28 тонн гална. Халера ты моцная, та не тое слово. Все гэтыя ваши, бляха, моды, не моды. Блин, але ж расчараванне з гэтымі пагрузчыкамі, на якой халеры. Я штось не разумею, дзе ён тады патрэбны, гэты пагрузчык. Што ему... мабыць, ён патрэбны, калі нешта ў цябе звалілася, тыпу зерне. Высыпалася на дарогу. Вось тады табе трэба гэта ўсё падабраць і закінуць у свой гэты прычэп. Мабыць, толькі тады і даглядзеў фільм. Які ты, Фэй, цікавы чалавек. Ты фільм глядзіш і стрымшча слухаеш. Шматзадачнасць. Так, ведаеце, што я сёння яшчэ зраблю? Не ведаеце. Я набуду поле маленькае. Зусім маленькае. Просто якое самае найтайнейшае, якое ёсць на мапе, побач з маёй фермою. І мы там пасадзім, карацей, дзе ўваход? Дубы пасадзім, каб яны раслі. Ці ў пекла, куды ты лезеш? Ось, падаецца, сюды трэба было заехаць. Так, з гэтага боку. Оп. Оп-оп-оп. Так, ось сюди, не? Не з'явілася гэтага. Ага, вось сюди. Сур'ёзна? Туди, куди і сілась? Так, тільки... Во. І гной і сілас усё ў один бок скидаем.
Капец, якая вялікая пабудова на гэты, бачыце, на 1 мегаватт. Жудасць. Так, 2500. Ну, халера з ім, двойчы мы зараз прыедзем сюды, 5000 сваіх заробім. Я сабе чамусьці куркуля нагадваю, што я нават гной са сваёй фермы прадаю. Так, як Цэзар. Гэта Наполеон быў шматзадачны, падаецца, па легендах. А Цэзар меў памяць добра. Ён тыпу памятаў легіянераў там сваіх па імёнах усіх. Кажуць. А можа, слухай, а можа і Цэзар? Я штосьці ў гэтых не шару. Дыктатарах. Калера, набыў сабе тэхніку, пакалупаўся крыху, выявілася, што яна нават не патрэбная. Вось гэта шыкоўна. Так. Вось там каля мяне, дарэчы, тое поле, што мы набылі з збожжам, са збожжам, мы выкарысталі, а вось тое побач поле малое, што са мной можа выкарыстаць у якасці. Хадзім, будзем закідваць хваста твайго. Так, давай, загружайся. 28 тонн гална. Аўтаматычна ўсё. Ніякага табе пагрузчыка нічога няма. Татальнае расчараванне, вось што я вам скажу. Ну, трэба прадаць у такім выпадку гэту Вольва. Жнівень. Так. А дубы, дарэчы, буду саджаць дзеля таго, каб лесапілку зрабіць. Каб яна там дошкі гэтай рабіла. Я яшчэ знайшоў мод у гэтай гульні, што можна сабе зарабіць дом пабудаваць са сваіх стройматэрыялаў. Куды ты? То бок можна будзе гэтым заняцца. Ёп, твою мать. Тяжковато на клавиатуре так кататься. Вправо-влево. Где-то... Я думаю, что он чапляется просто за поветра.
Так, усё, продали. Вяртаемся на базку. Продаем гэтую Volvo. Разом з каўшом. І глядзім, дзе ў нас там можна пасадзіць дубы. На якое поле набыць невялічкае, каб паставіць лесапілку і пасадзіць дубы. Дубы гэта ж 30 гадоў будуць расці. Ну, гульней яны растуць каля 5 гадоў, наколькі я памятаю. Проста нам гэты менавіта участак будзе патрэбны, каб яны акурат такі раслі самі сабе, а ўжо потым, калі вырастуць, то паставім лесапілку. Вось, дык і будзем паціху пілаваць. Эть! Сюда давай. Так, на месце. В наступным месяце, до речі, буде покос. Выходь. Давай продавать тебе. Так, унізе Volvo. Ага, ось гэты ковш на 5000 продать. Так. І ось гэтая Volvo. Продать. Так. Ну, нічого. Погубляли грошей крыху. Такое здараецца. Так, і у такім выпадку нам трэба мець на ўвазе, каб сабе ўгнаенне туды закінуць. Вось, нам трэба будзе набыць іншую бочку. Іншую бочку. Так, слухайце, можа вось тут пасадзіцца? А, не падабаецца мне гэта ідэя. Не падабаецца. Так, тут у нас застаецца будзе пшаніца. Я спадзяюся, гэтай пшаніцы мне хопіць на тое, каб забяспечыць камбікормам сваіх кароў. Так, тут у нас што за поле? Вось гэтае. Или добра выкарыстаць на лесапілку, мабыць, не. Такое велічэзнае насамрэч. Вось тут. Карацей, давай глядзець, шукаць поле. Так. Лагічнее за ўсё гэта вось гэтае нешта, правда? 50-е. Як я і думаў раней, дарэчы. Таму што, ну, гэтае чапаць не. Так, будзеш жалуды прадаваць, ага. Калі зараз будзе патрэбны гэты трактар. Не, гэты трактар будзе не патрэбны, я ўпэўнены. Так, вось гэта велічэзнае. Не, 180 000, дарэчы, ён усяго ж каштуе. І гэта што ў нас тут? Нешта ўжо пасаджана. А ну пакажы. Белае. Белае гэта ж бавоўна. Так, гэта бавоўна. Ну, блин, яна мне не патрэбна насамрэч. Можа гэтае тады. Але так будзе, ведаеце, не вельмі прыгожа, што калі ў нас тут вытворчасць. Ж такі лагічней ставіць вытворчасць нейкая бліжэй да дарогі. 44-е. Ну, не ведаю.
Вось нейкая 57, дарэчы, і вось гэтыя два. О! Слухайце, во! Пятьдесят 55 альбо 56. Цікава. 56 крыху большая. Так, а гэтая 59 тут увогуле ніякага поля няма. Так, а вось тут акурат такі у нас ёсць 207, ну, даволі шмат. У нас гэтая, бляха, мы сюды дровы прывозілі па заказах. 56. Пачу. Што ў цябе тут расце? Шпінат быў. Быў шпінат на гэтым маленечкім поле. Вось, мы, карацей, тут паставім сабе, зробім поле сабе з гэтых дубоў. І вось, мабыць, сюды утракнем. Так, тут у нас жа сцежка ёсць нейкая, правда, абмежавальная. Так. Во, выдатна. І вось тут паставім сабе вытворчасць дошак. А на ўсёй вось гэтай вось прасторы. Ну, паглядзім там у вытворчасці дошак, з якога боку. Будаўніцтва, ні сарай, ні бункеры, будаўніцтва кантэйнеры, абсталяванне, не тое. Фабрыкі, продажу, цяпліцы, культываванне генератара. Саме не тое. Жывёлы не тое, не тое, не тое. Так. Павінна быць жа ж фабрыка, не? Абсталяванне катэджа. Фабрыка, давай тут глядзець. О, олдскул, вітанкі. Вітанкі, рады бачыць. Як твоя справа, шановны? Як твоя вучоба там працягваецца паціху? Так, гэта што? Вінаград, млыны, паперовая фабрыка, ну гэта за... О, лесапілка. Во, яна, дарэчы, робіць дошкі і ўсё такое. Бачыце, і вось тут яе паставіць, каб яна нармалёва так яшчэ пастаяла. Вось так тварам да лесу, мабыць, не? Тут гатовая прадукцыя з боку гэтага. І вось так, карацей, её прышпандоліць. Лясь. Ну, гэты кавалачак мы ўжо сапсуем, хер з ім. Вось так. А вот тут усё дубы, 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 дубы. Мне падаецца добрая ідэя. Справы не вельмі, але нармалёва. А ну, падзяліся, калвасачка, што там у цябе не так ужо. Цікава. Усё ж таки цікава. Так, давай паглядзім, калі мы там саджаем гэта ўсё. Ці іх можна саджаць, гэтыя дубы, увесь год ці не. Так, бавоўны, гарохі, усялякія, сорга, трава, цукровы, бурак, шпінат, ячмень. Ну, я спадзяюся, што можна ўсё ж таки. Давай сюды. Саджалкі патрэбныя. Прычэпа, культывацыя. Пасяўная. Ну, пасяўная гэта мы на наступны месяц адкладзем, бо нам трэба будзе саджаць пшаніцу. Пасовішча, цюкаванне, карміплоды. Гародні на асаблівыя культуры пакуль не тычацца нас. Вінаград, алівы не. О, лясная гаспадарка. Саджанцы і саджалка, дзе? Нічога такога. Ну добра, не хочаш распавядаць, то і не трэба. Калі ўжо так. Так, саджанцы ён. Лебёдка гэта каб трактарамі цягаць нашы дрэвы, але мы рукамі там пацягаем на гэтым поле. Нічога будзе. Так, гэта у нас сякач, якія трушчыць бярвенне. Розныя, саджалка, во. 27.
Та ты шо? Та ты шо? 27 усього. Ага. Угу. Давай. Набиваємо, так. Далі. Ось гэты саджанцы таполя. Стоп. Чаму-то тополь толькі доступна у нас? О, гэта у нас хвоя. Хвоя. Ну, тополя, вядома, хвоя нейкая. Так. Это, я так разумею, мне трэба мод нейкі спампаваць, каб у нас былі гэтыя дубы. Я зразумеў, давай пакуль што так абыдземся. Вяз амерыканскі, бук, бяроза, клён, вішня. Келерейтерія, блядь, першы раз такой бачу. Дзельква пільчатая. О, сосна скручаная. Сосна звычайная, чырвона-кітайская. Вось ён, дуб. Дуб хачу. Вось так вось. Дубы. Угу. Так, адчапіся. Поехали, будем саджаць. Так. Поставили. Так, недзе там падаецца, так, моё поле. Вось на гэтую сцежку і налево. Адзінае, ведаеце, што я хацеў зрабіць зараз, гэта зноўку памераць лесапілку, каб адзначыць, дзе можна саджаць на гэтым поле, а дзе не. Во, сюды зараз паставім наш трактор. Будаўніцтва. Лесапілка. Зямля мне належыць? Належыць жа зямля мне, алё. Так, чакай, я ж зямлю набыў сабе. І тут і Кітай. Паўсюль Кітай ёсць. Так. Давай. Я не набыў? Ага. Ёб твою мать, а ну набудь. Купить землю. Так. Во. Зараз ще раз. Будаўніцтва. Сюди. Так, трэба нейкі арыентыр узяць. Бляха-муха. Так, чакай. Калі глядзець пасярэдзіне вось гэтай... Ну то, што грошай не хапае, гэта зразумела. Это мы все выраўнаем сабе. Так, пасярэдзіне гэтай клятчастай штукі.
Так, фарбаванне. Вось прыблізна вось сюды. Так, і... Наколькі далёка трэба весці? Не сарай, фабрыку. Так. Ну добра, прыблізна вось па гэты куст. Вось так. І вось так. Так, велічэзны, толькі вось такі. А яго можна павярнуць гэта вось рэч? Не, ніяк не павярнуць, дарэчы. Цікава. Так, гатова, мабыць, не? Ну, ёсць адчуванне, што нібы так. Давай яшчэ раз паспрабуем паставіць гэтую лесапілку, і яна ўлазіць. Всё. Калі мы бота паставім, ты будзеш саджаць, не? Запрацавала нешта там, глядзі. Так, пайшоў працэс. Незадалёка ён саджае. О, не, нормас. Ля, як блізка. Адзін да аднаго. Ці не, чакай, ён не саджае. Вось тут пасадзіў. О, боже, гэта ж колькі дрэў будзе. Так. Добра, гэта ў нас на будучыню. Што ён робіць? Ён саджае зараз дубы. У нас тут будзе дубрава. Мы яе будзем потым секчы на дошкі і на ўсё іншае. Будзе вытворчасць у нас тут менавіта драўніны. Я думаю, ён у шахматным парадку. Я таксама падумаў, што ён у шахматным парадку на пачатку, але бачыш, нават аднаго прапусціў гэтага саджанца. Слухайце, увесь дзень ідзе дождж. Ля, якія колы брудныя. Але ўсё роўна, глядзі, як плотна саджаю. Я лічу, што будзе шырэй. Вось гэтыя шэрагі. А вось тут ён неяк шырэй, чым я думаў, будзе саджаць. Ну, крацей, цікава. Ён жа ж зараз па цэнтры саджае, а потым ужо пойдзе па вось гэтай акружнасці саджаць яшчэ. Пляж з'явіўся. Хоп-хоп. Вы прасілі дождж, я дам вам дождж. Нарэчы, што там? А, гэта учора Машнінскі са сваімі бабрамі так размаўляў. Ці смешна было, капец.
Так, ну і все, крацей праз гадочкаў 5 у нас будзе свая вытворчасць уже стаяць тут, мы пакуль што лесапілку гэту набываць не станем. Вось, але як-небудзь папілуем. Так, ну літаральна нейкага алкаша наняў, ён палову папрапускаў. Дзе? А, ну сапраўды, слухай, вось гэты апошні радочак ён прапускае. Літаральна палову. Вось крацей толькі другі рад адсюль, другі шэраг. Ён неяк саджае роўна, ўсё астатняе там абы што. Та ёпта мать, што гэта такое? Ну потым я возьму, забяру яго, сам пасаджу паміж гэтымі дравамі. Каб тут быў непраходны лес, мне падаецца, мы зараз наробім сабе. Гэта ён сам. Лёха, троль ты. Там нейкі завод зуб. Бачыце? Вось гэтая рудая шыльда. Так, а секчы цікава, як мы будзем гэтае. Мабыць, паспрабуем на пачатку бензапілою, праўда? Калі яны ўжо будуць вялікія гэтыя дрэвы. Все равно тут насіць недалёка будзе на лесапілку. А секчы будзе іншы алкаш на харвестары. А яны ж не збіраюць, мне падаецца, тут трэба вручную гэта рабіць. Найміта нельга паставіць на сячэнне. А харвестер, ён жа ж каштуе шмат. Дай паглядзець, ён жа ж там быў, во, камбайны гэтыя. Ну, не так ужо і шмат, слухайце, 310, дарэчы, неблагі. Можна падумаць, набыць сабе. Вось гэты добры. Наколькі мне вядома. Ну вось. Так, экскаватары, форвардеры, інструменты, яшчэ трэба будзе ад камялёў збаўляцца. Мульчары. О боже, ну гэта што такое? Гібрид нейкі. Жудасна выглядае. Так, чакай, а гэтая... У мяне ж бензапілы няма зараз, трэба паглядзець, колькі яна будзе каштаваць. Вось яны. 1000! Ніхуя сабе, вы дзе такія кошты бачылі? Ускварна. Так, сякерай. Не мужик ці не... Мужик ці не мужик. А, дарэчы, ты не бачыў, як сякера тут працуе, паладзін. Яна... Гэта смешна. Сякера тут мод на сякеру, але ён працуе таксама, як і бензапіла. Тому ён проста бярэ сякеру, прыкладае да ствала, яна такая... Анімацыя. Яна ёсць, так. У модах яна ёсць. Адзінае, што анімацыі няма. Яна просто такая скрозь гэты ствол праходзіць, нібы яго пілуючы. Скупердзяй. Сквапны. А як ты хочаш мільён зарабіць? Вось скажы мне. Як я зараблю свае гэтыя мільёны даляраў на тое, каб зарабіць гэтым? Ой, Беларусін медіагруп. Дзе я грошы табе возьму? Трэба быць сквапным, трэба зарабляць. І не толькі зарабляць, яшчэ і эканоміць.
Що, паціху патроху рухаецца. Бляха, які брудны гэты. Так, ну мы гэтае, дарэчы, пакінем сабе. Мы ад яе пазбаўляцца не будзем, таму што калі пачнем працаваць над ссяканнем лесу, адпаведна мы будзем ссякаць і падсаджваць, каб яно расло далей. Я бачу моды, дзе людзі ручною касою касілі траву і каталіся на матаблокі. Так, ёсць такое, ёсць. Гэта тыпу відэа, калі яны робяць ад нуля да чаго-небудзь, там, да мільёна, 10 мільёнаў. То там толькі так пачынаюць. Яшчэ бочку купляюць, якую ручную катаюць, каб вада была. Вось, моды на ўсё гэта ё. Там, я памятаю, яшчэ ёсць шуфля нейкая. Ці рыдлёўка. Не, шуфля, падаецца, шуфлю купляюць. Вось, каб сена гэтае насіць, ці траву. Так, ну што ты тут? Хутка скончыш, не? Бо мне пасля цябе яшчэ дарабляць. Гэта зараз за вакном. Так, мод на рэалістычнасць. Цікава, чаму не так саджае менавіта. А, ну ён перпендыкулярна гэтаму краю полю. Не вось гэтаму саджае, перпендыкулярна вось гэтаму. Ну, хай сабе будзе. Нічога страшнага. А далей што? Ой, якая форма складаная для цябе, слухай. Так. Дзіўнавата, дарэчы, ён саджае, не? Зараз увогуле ў разнабой. Не, слухай, ідзі адпачывай, ведаеш. Я паспрабую зараз сам. Так, тут блізка да гэтага я саджаць не буду. То будзе, мабыць, найбліжэйшы, інакш там будзе цяжкавата развярнуцца. Так і я магу, навошта мне той бот, каб крыва саджаць, ну... Так, не пачаў працаваць? Працуеш ці не? Курва, ну саджай. Во, з'явіўся. Цікава. Доўга з сябе выціснуць не мог ніводнага дрэўца. Працуеш? Працуй.
Ну што, такі добротны тут лес атрымаецца. Так, ну засталося яшчэ тут прайсціся і каля гэтага краю. Я зразумеў, саджанцы квантуюцца, таму здагадацца з'явіцца ён зараз ці застанецца пустая пляма немагчыма. Ну так. Як у гэтага, у кота Шрёдзінгера, ці як там было. Ёсць толькі два станы ў яго. Ці ён ёсць, ці яго няма. Падымаемся. Нават яшчэ раз праедуся вось тут. Саджанцы Шрёдзінгера. Зламалі сістэму квантовую. Вось і ўсё. Так. Ну што, гэтую саджалку мы тут і пакідаем, мне падаецца. Няма чаго ёй сабой вазіць. Хай яна тут застаецца. Усё. Высадзілі. 5 гадоў будзем чакаць. Пакуль яно вырасце, і потым пабудуем лесапілку і пачнем секчы. Так. Гаўно прадалі, гной прадалі. У жніўні, чакай. Так, гэта жнівень у нас, серпень. Гэта жнівень. У жніўні нам саджаць нічога не трэба. Зараз ще раз упэўнюся ў гэтым, пагляджу на календар. І мы ўжо наступны стрым пачнем з таго, што будзем саджаць пшаніцу. Ну і адпаведна рухацца бліжэй да камбікорму. Думаць, як яго вырабіць і ўсё такое. Чакай, трэба памыць трактары. Так, калі спытаюць, чаму так крыва, скажем, гэта зроблена, каб вытаральна, ну так, а як інакш? Вядома, што менавіта дзеля гэтага ўсё так рабілася. Каб птушкі сяліліся і нават не перажывалі, што гэта нейкі тут сеяны лес, а натуральны лес. Так, у наступным месяцы у нас, дарэчы, яшчэ будзе трава. Нам трэба будзе пазбіраць травы, сена, нарабіць, мабыць, я вось гэты ўраджай, які будзе, я яго не буду прадаваць. Усё праз тое, што у нас ёсць каровы, якія да халеры жруць, і мне трэба дажыць будзе да вясны. Ось такія планы. Так, 119 000, ці ў нешта ўкласці іх, давай падумаем. Я, вядома, яшчэ пабудаваў цяпліцы, але ўжо месца пад цяпліцу у нас усё скончылася. Можна млын пабудаваць, каб ён нам зрабіў. Чакай. Каб ён нам муку мог парабіць, а навошта мне мука зараз? Мабыць, не патрэбна, няма сэнсу гэтага рабіць. Дзе тут млыны? Вось яны, гэтыя млыны. Шыкоўныя. Яны алей робяць. О, млыны робяць алей, не толькі муку. Гэта цікава. Табак мы сабе можам пабудаваць млын і займацца вытворчасцю алея яшчэ.
і сланечнікавы, і аліўкавы нават. Та ты шо? Цікава, вось у гэтым польскім мястэчку, які мы тут сабе абралі ў якасці базы. Ці мы тут аліўкі зможам вырошчваць? А? Хлопцы, што скажаце? Вось тут пасадзіць поле алівак. Вось гэта. Аліўкі і проста адзін на адным гэта. І проста як яго, божых, на млын гэта закідваць. Вось так паставіць яго. Мне падаецца, гэта было б шыкоўна. Не, чакай. Дзе тут вышэйшая кропка? Вышэйшая кропка вось тут. Вось тут недзе. Шкада, ён нейкі малы, не? Це з іншага боку, які в пізду малы, глядзі. 3 паверхі, як найменей. Які алей? Я ж казаў, будуць царкву будзем. Ялеем барыжыць. Як-небудзь ужо. Шосці яна, дарэчы, раскіданая гэта. А вось гэта як выглядае. Ой, зусім малая. Фу, не. А вось гэта. О, я вось такую пабудую. Усё, дамовіліся, карацей. Купляем поле, купляем млын. І все у нас будзе выдатна. Так. Адзінае, што я не разумею, вось гэта вось што? Вось гэта вось. Гэта мука? Ну гэта ж павінна быць мука, правда ж? Вось гэта. Так. Во гэты малы млын выглядае як каплічка малая. Так. Не кажы. Не, вось гэты млын будзе збудаваны. Гэта 100. Бачыш, які прышпільны. Май. Расліны нейкія на ім растуць, усё такое. Прышпільна. Вось нават я яго, ведаеце, вось так. Хутчэй за ўсё пабудую. Каб ён сюды глядзеў. Карацей, яшчэ паглядзім, як тут лепш. Але шыкоўна выглядае. Мне падабаецца. Вось так. З іншым нейкім аб'ектам перасякаецца. Якім такім аб'ектам ён перасякаецца. Карацей, усё. На гэтым мы скончым. Будзем далей вырашаць, што нам рабіць, калі рабіць і як рабіць. Вось такія справы. Дзякуй усім велічэзна. Пойдзем на Твічы ў рэйд, як заўсёды. Тут захаваліся. Хто у нас там ёсць жывы, шляхетны? Ёсць Рудзі, ёсць Ралев. Ралева мы яшчэ зловім, гэта 100%. Давай мы пойдзем да Рудзі. Усім велічэзна дзякуй за прагляд. Было з вамі прыемна пагуляць. Рандом, вітаначкі. Аліва гэта дрэва, так. Вітаначкі і рандом, і вожык. Мы скончылі на сёння. Дзякуй яшчэ раз, абняў прыпадняў. Вось. І пабачымся заўтра. Я зраблю ўсё магчымае, так, каб заўтра зладзіць стрым, каб нічога мне не перашкодзіла. Вось, так што учуемся, пабачымся. Усім добрага панядзелка. Усім пакуль.